Прычапіўся на вуліцы ды распусціў кулакі. У Гомлі судзяць былога начальніка веткаўскага раусу Уладзіслава Антоненку. Былога міліцыянта вінавацяць у збіванні 16-гадовага падлетка. Аднак гэты выпадак далёка не адзіны прыклад бязмежжа ў шэрагах праваахоўнікаў. Тэму працягнуць нашыя карэспандэнты. Пабіў непаўнагадовага, трапіў на лаву падсудных. Супраць ужо былога падпалкоўніка міліцыі Уладзіслава Антоненкі завялі крымінальную справу. Як паказала следства, злачынства было здзейсненае пад уплывам алкаголю. Сколько выпили чего? На следствие сейчас одну бутылку водки мы брали пиво. Мы бутылку не выпили до конца. Там уже точно программу сейчас не вспомню. У той вечар Уладзіслав Антоненка выгульваў сабаку. На заўвагу непаўнагадовага Владзіміра Шлемова, што гадаванец быў без намордніка, міліцыянт адказаў кулакамі. Сёння былы начальнік веткаўскага раусу цалкам прызнаў сваю віну. Чалавекам абвінавачаным такога рану гэта першая справа за ўсе гады, што я работаю ў прокуратуры, конечно, такога больш ніколі не было. І я спадзяюся, болей не будзе. І сапраўды, хоць выпадкаў бясчынства ў міліцыянтаў цэлае мноства, далёка не кожная справа даходзіць да суда. Гэтак у чэрвені гэтага года адзначылася ўсё тая ж веткаўская міліцыя. Покажите, пожалуйста, ваши документы. Уже новы начальнік раусу Владзімір Кошман завітаў апоўначы ў прыватны дом Сергея Помазова і патрабаваў документы. Топчут мои как ковры. Покажите такие документы. На каком основании? Тым часам перапалка з мясцовым начальнікам і патаптаны дыван далёка не найгоршае, з чым сутыкаюцца беларусы. Летась у снежні ў Сторіне старэйшы інспектор Вадзім Прылуцкі пабіў 9гадовага хлопчыка. Адметна, што справу замялі, а міліцыянт дасюль працуе на сваім месцы. Они считают себя безнаказанными хозяевами жизни. Опять-таки повторюсь, это не единственный случай в Беларуси, и довольно часто люди сталкиваются с беспределом милиции именно в маленьких городках. Бязмежжа чыніцца не адно ў правінцыі, але ў сталіцы. Летась у Менску на 2 гады хатняй хіміі асудзілі Александра Харуту. Маўляў, збіў амапаўца Олега Шарка, хаця сведчанні і праведзеная экспертыза ўказвалі на адваротнае. Вось, дарэчы, і самы Александр Харута ды Олег Шарко. Глядзіце, не пераблытайце, злева агрэсіўны нападнік. Справа пацярпелы амапавец. Дело в том, что сотрудники милиции – это представители общества, которые, к сожалению, достаточно невысокого уровня развития и которые позволяют себе издеваться над гражданами, не боясь какой-то дальнейшей ответственности. У выніку міліцыя ўсё больш нагадвае зусім не абаронцаў закону, а надзвычайную касту. Ці стане суд над Уладзіславам Антоненкам выключэннем, пакажа вырак. Канчатковы разгляд справы перанеслі на 1 жніўня. Алесь Яшченко, Вітаўт Сіўчык, Белсат.